Что ты выдумляешь, Кася? Зайцы колеры не меняют. Ты так думаешь? Упевнений, бо й сам заяць, а ніякий не хамелеон, ха. А давай тоді інакше розважати. Як? Подумай добре, де ти бачив зайців, які розмовляють? Нідзе, тільки тебе бачу. І себе яшчэ у люстерку. Ось, бо звичайні зайці не розмовляють, а ми навіть пісеньки співаємо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, поспівай. Ля-ля-ля-ля-ля. Бачиш, добра ранок глядім. Чому б нам яшчэ і колеры не мяняць? І правда, чому? Ось я про тое ж. Ну, калі так разважаць, так мы што заўгодна можем тады. Ха, можем! Але адных слоў мала, Кася. Тут доказы патрэбны. Кому? Ну, хаця б нашим гледачам. І мне таксама. Вось памяняй колер, і мы паглядзім. Зараз? Ага, чаго цягнуць? Так, значить, ти хочеш, каб я ось так просто взяла і змянила колір. Менавіта гэтага я і хачу. Добре. А на які? Ды на які заўгодна, хоць на твой любімы ружовенькі. Ружовенькі, значиться. Так. Бач ти, докази йому потрібні. Зараз яны у тебе будуть. Зараз. Ти все убачиш. Треба тільки настроїтися. Ну, меняй же колер, давай. Ні, я так не можу. Чому? Не можу настроїтися у таких умовах. У яких? Коли ти мені під руку нешта говориш, ти мені перешкоджаєш. Ну, прабач, я буду маўчаць. Пачынай нанова, калі ласка. Добре. Знову настройваюся. Уявляю, як я мяняюся. Давай. Ой, мамачкі, а раптам сапраўды наша Кася стане ружовай зараз. Лесик! Маўчу. Ну, што цяпер? Не адчуваю натхнення. Для таких змен натхнення патрэбнае. Хіба? А хамелеон чамусьці без яго абыходзіцца. Гэта хамелеон, а я зайка. Без натхнення не магу. А можа, ты проста хлусіш, што колер мяняць можаш? Я? Всё, я з табой не сябрую. Ну і калі ласка. І мультик без цябе глядзець буду. Падумаеш, я без цябе яго цудоўна пагляджу. У цябе просто фантазії няма. А ты хвалько. Бі-бі-бі. Добрага ранку, сябры! Прывітанне, Касечка! О, дзявочка, прывітанне. Добрай раніцы, Лесік! Салют, Біята. А вот чаму гэта сядзіце па розных баках? Ай, Пасварыліся? Ага. А з-за чаго? Кася зноў нешта там сабе прыдумала і пачала хваліцца, што ўмее колеры мяняць. Як гэта? Нібы хамелеон? ну што ты яго слухаеш? У яго ні фантазії, ні творчага уяўлення. Нічога не разумее. Разумею, Што ты разумееш? што ты проста пахвалілася, а прызнацца цяпер у гэтым не хочаш. Ну, Лесик. Спыніцеся! Хіба ж можна сварыцца? Вы ж сябры! Мы болей не сябры. Што ты такое кажаш, Кася? Ну і няхай кажа, мне ўсё роўна. Лесік, і ты? Трэба нешта рабіць, каб іх памірыць. Якія будуць ідэі, сябры? Што вы кажаце? Паставіць у куты абодвух? Не, гэта іх не памірыць. Рэмені даць? Што вы? Гэта не педагагічна. Прыдумаць гульню, каб абодва ўдзельнічалі? А вось гэта здорава. Я пакуль падрыхтуюся, а вы разам з нашымі зайцамі мульцік паглядзіце. Кася, Лесік, мульцік пачынаецца. Падалі сяду. І я цябе. Бі-бі-бі. І куди гэта Біята пабегла? Нават і пагаварыць няма з кім. Можа, што-небудзь пачытаць пакуль. А вось і я. Ух ты, загадкавае кола, клас! Будзем гуляць. Давайте хутчэй пачынаць. Мне першая загадачка. Не, сябры мае, мы пачнем гуляць толькі пры адной умове. Якой? Калі вы будзеце працаваць у камандзе. Не хачу я з ёю ў І камандзе. я з ім не хачу. Ну, тады ўсё адмяняецца. Стой! Ой, Што такое? але ж тады нам давядзецца памірыцца, так? Правільна, і мы з гледачамі гэтага вельмі чакаем. Праўда, сябры? Чуеце, усе перажываюць, што вы пасварыліся.
Ну что, Кася, будем мириться? А што рабіць, Лесік? Інакш гульні не будзе. І гледачоў падвядзем. Тады 3-4. Мірыся, мірыся, і болей не сварыся. Вось малайцы. Прабач мне, Лесік. Я, вядома, выдумала, што колеры мяняць умею. Проста мне вельмі хацелася настаяць на сваім. Вось. І мяне заблытаць, так? Ага. Добра, прабачаю. Чаго між сяброў не бывае. Ой, дзякуй вялікі. І табе, Беата, дзякуй, што памірыла нас. Калі ласка, мы з гледачамі гэтаму вельмі рады. Ну што, а зараз гуляем? Ага. Гуляем. Загадка для каманды Кася і Лесік. Нумар 2. Слухаем. Доўгія вушкі, раскосыя вочкі. Скок-паскок, маленькі хвасток. Ну не такі ўжо і маленькі хвасток. А вось вушы сапраўды доўгія, хоць і не ружовыя. Бачу, здагадаліся? Вядома, гэта заяц. Скак-паскак, скак-паскак. Малайцы. Ну а цяпер мультпаўза. Ура! Беата, а загадкавае кола яшчэ не скончылася, правда? Вядома, мы працягваем гуляць. А можна ў нашу каманду і гледачоў узяць? Выдатная прапанова. Можна. Ура! Сябры, калі мы з Лесікам не здагадаемся, вы падказваеце, добра? Ну што, каманда Кася, Лесік і кампанія гатовая? Гатовая! Тады выбіраю загадку. Нумар 5. У маленькім гаршчочку смачная кашка, ды дастаць яе цяжка. Давай разважаць, Кася. Давай! Чаму з гаршчочка цяжка кашку дастаць? Можа, таму, што накрыўка не адкрываецца? Ага, ці яе зусім няма. Як, напрыклад, у арэхаў. Яны якраз на маленькія гаршчочкі падобныя. Правільна. А каб сярэдзінку з іх дастаць, трэба папрацаваць. Вось таму і цяжка. Падыходзіць. Малайчына, Кася, сама і адказвай. Добра, Беата, мы гатовыя. Слухаю. Адгадка арэх. Ну трэба ж, правільна. Вось што значыць каманда. Ура! Ну і апошняя загадка на сёння. Нумар 8. Каляровая карамысла праз рэчку павісла. Гэта ж лёгка. Так, Чакай, Лесік, давай дзяўчынкам і хлопчыкам адказаць дадзі. згодны. Сябры, вы гатовыя? Вядома, гатовыя. Беата, адказваюць гледачы. Слухаю уважліва. Так. Выдатна, сябры. Гэта сапраўды вясёлка. І таму, што вы такія малайцы, для вас Мультфільм! Шкада, але надышоў час развітвацца. Час у школу збірацца. А камусьці ў садок. Правільна. добрага ўсім дня. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. А мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку. У нашым добраранку!